Беларусь ніколі не была так готова да вайны, як на сённяшні дзень. Україна вже казала, що може відповісти. Украіна такім чынам, мне здаецца, дэманструе сваё жаданне стаць рэгіянальным лідарам у Еўропе. Перспективи повалення режиму Лукашенка, наскільки вони зараз реальні? Яго залежнасць ад Крамля ніколі не была настолькі высокай, як на сённяшні дзень. Який він як людина? Наркаман. Ён наркаман менавіта улады. Ён, конечно, страціў свой шанец зайсці ў гісторыю. Чому білоруський народ, який хотів настільки вільних виборів і вільної держави, не зміг? Калі мы шлі ў бок палаца Лукашэнкі, тады некаторыя лідары пратэсту менавіта прымусілі людзей павярнуць улева. Гэта была памылкова. Мимоволі згадую польську опозицію, яка в часи Другої світової базувалася у Великій Британії. Беларускае грамадства, яно пацыфічнае. Пане Павле, вітаю вас. Ви нещодавно були із візитом у Києві із пані Тихановською. Розкажіть, будь ласка, де були, як минули зустрічі, як вас приймали у Києві? Як дыпламат, які працаваў амбасадарам у розных краінах, як былы міністр, я скажу, што гэта быў вельмі высокі ўзровень арганізацыі візіту з пункту гледжання пратакола, мераў бяспекі. Сапраўды мы сустрэліся з прэзідэнтам краіны, з міністрам закардонных спраў Андреем Сібігай. Мы сустрэліся ў коардынацыйным штабе, які займаецца пытаннямі ваеннапалонных. Былі сустрэчы з дыаспорай, з палком Каліноўскага, з іншымі арганізацыямі. Адкрылі місію дэмакратычнай Беларусі, калі ўжо закрытае пасольства рэжыму Лукашэнкі ў Кіеве. Гэта вельмі моцны месседж да беларускага грамадства, што Украіна стаіць на баку тых беларусаў, якія змагаюцца за дэмакратыю і свабоду ў Беларусі. Для нас гэта вельмі важна. Я хочу сказаць, што гэта нават гістарычны быў момант. З другого боку, гэта таксама месседж ад палітычнага кіраўніцтва Украіны да украінскага грамадства. Украіна зараз змагаецца за сваю тэрытарыяльную цэласнасць, змагаецца за свабоду, і палітычнае кіраўніцтва Украіны на чале з прэзідэнтам Владимиром Зеленскім кажа украінскаму грамадству, што яно таксама на баку дэмакратычных сілаў Беларусі. Гэта таксама пасланне і Лукашэнку аб тым, што ён не з'яўляецца ў вачах Кіева, афіцыйна Кіева, прэзідэнтам. Ён правазгалошаны прэзідэнт, ён сам сабе прызначыў на гэтую пасаду, і вельмі трапна, дасціпна пажартаваў прэзідэнт Зеленскі, які сказаў, што вось Лукашенко хацеў, каб сустрэліся прэзідэнты. Ну і, будь ласка, вось і сустрэліся, да? Тихановская приїхала у Київ. І нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Цікаво вийшло. Сказав Лукашенко, а приїхала Світлана Тихановська. Ну, гэта таксама пасланне еўрапейцам, Еўрапейскаму саюзу і Злучаным штатам Амерыкі, якія зараз шукаюць нейкія магчымасці камунікацыі з Лукашэнкам аб тым, што Украіна ёсць на баку дэмакратычных сіл Беларусі. Украіна такім чынам, мне здаецца, дэманструе сваё жаданне стаць рэгіянальным лідарам у Еўропе, і гэта адпавядае інтарэсам Украіны, але адпавядае інтарэсам і беларусаў. Украіна сапраўды вельмі моцная дзяржава, якая мае самую моцную армію на сённяшні дзень і мае права быць лідарам, і ў тым ліку і выпрацоўваць знешнюю палітыку адносных да дыктатуры Лукашенко, адносных да Беларусі. Гэта важна. Пане Павле, останніми тижнями прикута увага знову до Білорусі, до пана Лукашенка. Є ймовірність, що він все ж таки може вступити у війну на боці, звісно, Російської Федерації. Чи є в Білорусі на це сили і спроможності? І чи є в самих білорусів толерування війни і, власне, згода доєднатися до неї? Беларусь ніколі не была так готова да вайны, як на сённяшні дзень. Гэта не азначае, што Беларусь у прынцыпе готова ваяваць, але падрыхтоўка, якая ажыццяўляецца на працягу 4 гадоў, яна сведчыць пра тое, што Лукашенко інвестуе значныя фінансавыя, арганізацыйныя рэсурсы на тое, каб быць гатовым да вайны. Ну, давайте сабе уявім, што за гэтыя 4 гады у 5 разоў павялічыўся ваенны бюджэт Беларусі. Таксама па межах Беларусі будуецца лінія Хрэніна,
яна ўжо збудавана. Валкавыскі, Смаргонскі раён, гэта каля Літвы і Польшы, у Брэсцкім вобласці, гэта каля мяжы з Украінай. Таксама плануецца, што яна будзе збудавана па перыметры ўсіх межаў. Латвія, Літва, Польша, Украіна. Таксама закупляюцца новыя ўзбраенні. Толькі за 2024 год новых адзінак узбраенняў, гэта больш за 4000 адзінак было набыта. Адбываецца таксама пастаянныя, без перапынку, навучанні узброеных сілаў Беларусі на тэрыторыі Беларусі на хлёст. Адны сканчваюцца, другія пачынаюцца. Мабілізацыйны рэзерв беларусаў Беларусі, мы ацэньваем, это тыя, хто знаходзіцца ў запасе, 289 000 чалавек. Створана тэрытарыяльная абарона, гэта 150 000 чалавек. Лукашенко плануе павялічыць колькасць войскаў да больш чым 80 000 ваеннаслужачых. Цікава, што яны стварылі южную акругу, паўднёвую акругу, гэта ў Гомельскай вобласці, каля мяжы з Украінай. Гэта вайсковая акруга, і менавіта павелічэнне ўзброеных сілаў звязана са стварэннем менавіта гэтай паўднёвай вайсковай акругі ў Гомельскай вобласці. Зменены інструкцыі Міністэрствам аховы здароўя, як прымаць параненых у час вайны. На днях было прынята пастанова Савета міністраў Беларусі аб фарміраванні ваенных калонаў. Гэта арганізацыі-пастаўшчыкі, гэта дзяржаўныя і прыватныя кампаніі, якія будуць забавязаны прадстаўляць транспарт, незалежна ці гэта прыватны ці дзяржаўны, для фарміравання ваенных калонаў у час военной ситуации. Проверено 5000 бомбосховищаў толькі ў Мінску. Пастаянна правяраецца паветраная трывога. І я магу працягваць гэтыя доказы, але Лукашенко таксама ў сваёй нарацыі публічнай пастаянна кажа пра вайну. Ён кажа, мы рыхтуемся да вайны. Тэрыторыя Беларусі можа стаць тэатрам ваенных дзей. Апошняе, што ён сказаў міністру абароны, мы будзем праводзіць частковую мабілізацыю узброеных сілаў, і мы рыхтуемся да вайны, дай Бог нам яе пазбегнуць. Дай Бог, гэта што азначае? Путін дазволіць, Бог памілуе, ці ўсё ж такі выпадак нейкі. Лукашенко пастаянна менавіта ў рыторыцы выкарыстоўвае, што вайна адбудзецца. Гэта нібы падрыхтоўка грамадства да сітуацыі сапраўднай вайны. Але на сённяшні дзень нерэальна, каб Лукашенко самастойна накіраваў беларускія ўзброеныя сілы ва Ўкраіну ці ў адносінах да якой з еўрапейскіх краін. Па-першае, яны абсалютна патэнцыяльна не ў стане перамагчы ў такой агрэсіі. Гэта будзе параза. Лукашенко баіцца, што калі будуць забітыя, паранены, гэта можа выклікаць адпаведныя наступствы, рэакцыю ў грамадстве беларускім. Таму што талеранцыя адносінах да вайны на ўзроўні 90+% супраць удзелу Беларусі ў вайне супраць Украіны. Так што беларускае грамадства, яно пацыфічнае, пацыфісты, яны не хочуць, каб Беларусь удзельнічала ў вайне. Таму рэальны сцэнарый звязаны толькі з тым, калі Расійская Федэрацыя накіруе свае войскі на тэрыторыю Беларусі, вось тады часткова беларуская армія можа саўдзельнічаць у гэтай гіпатэтычнай агрэсіі, але толькі часткова, як другі эшелон. Найбольш рэалістычны сцэнар гэта калі будзе выкарыстана тэрыторыя Беларусі для дронавых атак па, напрыклад, тэрыторыі Украіны, бо з тэрыторыі Беларусі бліжэйшыя, больш блізкія расстаяння, больш могуць быць эфектыўныя гэтыя атакі. Таксама тэрыторыя Беларусі можа быць выкарыстана для дэстабілізацыі на межах краін удзельніц Європейського Союзу і НАТО. Якщо так все ж таки станеться, що з території Білорусі або з білоруською армією будуть провокації і якісь заходи все ж таки воєнні, Україна вже казала, що може відповісти і має перелік цілей на території Білорусі на ураження. Якщо це станеться і Україна дасть відповідь, як це сприйме Білорусь, білоруські громадяни і як це сприйметь білоруська опозиція? Цяжкое пытанне. Конечно, як беларускі палітык, як беларус, я бы не хацеў бачыць такую сітуацыю, калі наносяцца удары па тэрыторыі Беларусі. Але для нас вельмі важна з'яўляецца перадаць беларускаму грамадству, што ўсю адказнасць за патэнцыяльна падобны сцэнар нясе менавіта Лукашенко і яго рэжым. Яго генералы, калі дадуць згоду на выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для чарговы раз для агрэсіі супраць Украіны. Вось гэтая адказнасць персанальна знаходзіцца на Лукашенко.
З пункту гледжання рэакцыі грамадства, я думаю, што оно можа быць падзелена ў гэтай сітуацыі. Частка грамадства, якая ўсё ж такі за тое, каб адбыліся змены ў Беларусі, будзе лічыць, што гэта можа наблізіць рэальныя змены ў Беларусі палітычнага характара, калі Лукашенко будзе зрынуты з узурпатара, з той пасады, якую ён узурпаваў, але частка грамадства на гэта можа адрэагаваць, конечно, негатыўна. Ну, ніхто бы не хацеў. Так же, як і Украіна і украінцы не хочуць, каб прылеталі ракеты па тэрыторыі краіны. Таму на сённяшні дзень, я думаю, наша агульная задача, гэта першае, не дапусціць такога сцэнара, каб не было прынята рашэнне пра стаўленне тэрыторыі для агрэсіі. Другое, перадаваць месседж беларускаму грамадству, што адказнасць за такі сцэнар, калі ён адбудзецца, нясе персанальна дыктатар Лукашенко, які не мае права прадстаўляць Беларусь, беларускі народ і прымаць рашэнні ад імя беларускага народу. Ви згадували про перспективи повалення режиму Лукашенка. Наскільки вони зараз реальні в Білорусі? Чи це поки залишається тільки теоретично? Я думаю, што шмат у чым сітуацыя залежыць ад сітуацыі ў Расійскай Федэрацыі. І Лукашенко на сённяшні дзень мае мінімальны ўзровень суб'ектнасці з пункту гледжання знешняй палітыкі, вайсковай, ваеннай палітыкі. Ён, конечно, на сённяшні дзень кантралюе ўнутраную сітуацыю, дзякуючы сілавому апарату, КГБ, Міністэрству абароны, ўнутраным войскам, Міністэрству ўнутраных справаў, але яго залежнасць ад Крамля ніколі не была настолькі высокай, як на сённяшні дзень. Таму мы і кажам, што яго суб'ектнасць на сённяшні дзень за 32 гады яго панавання ў Беларусі самая мінімальная. Таму сцэнар зменаў гэта звязаны, зразумела, з вайной ва ўкраіне. Калі Украіна у гэтай вайне выйдзе пераможцай, ну тут по-рознаму можна ацэньваць, што такое перамога для Украіны на сённяшні дзень. Аслабленая будзе Расія, тады гэты сцэнар у Беларусі змену больш рэальны. Лукашенко, конечно, як дыктатар не апіраецца на падтрымку грамадства, на падтрымку народа. Дэмакратычны лідар, калі ён абраны, ён рэалізуе палітыку, якую ён прапанаваў народу, і народ за гэта прагаласаваў. Лукашенко сённяшні дзень рэалізуе палітыку, за якую народ Беларусі не галасаваў. Ён рэалізуе палітыку Крамля. Якім чынам змяніць гэта? Мы прапаноўваем, як гэта было ў Польшы ў 1989 годзе, круглы стол, які бы даў бы магчымасць дамовіцца аб тым, што для нас самым галоўным з'яўляецца незалежнасць Беларусі. Гэта я кажу пра номенклатуру вакол Лукашэнкі і дэмакратычныя сілы, незалежнасць і адмаўленне падтрымкі агрэсіі супраць Украіны і спынення рэпрэсій унутры краін. Вось гэтыя пытанні маглі бы стаць прадметам дыялогу паміж номенклатурай Лукашэнкі і дэмакратычнымі сіламі Беларусі, і тады у Лукашэнкі быў бы шанец абаперціся на грамадства, на беларускі народ. Мне цяжка, я сёння сустракаўся і з амбасадарам Францыі, і з амбасадарам Аўстрыі, Чэхіі. Я скажу, што мне цяжка уявіць у гэтай сітуацыі, што Расія накіруе войскі у Беларусь, каб прымусіць кіраўніцтва Беларусі далей падтрымліваць агрэсію супраць Украіны. Бо тут уже ўзнікае пытанне ў расійскім грамадстве. То што, Расія будзе ваяваць з усімі? Ваюе з Украінай. Яна плануе ваяваць з Арменіяй. Яна мае прэтэнзіі да Казахстана. І тут сяброўская Беларусь кажа рускім, што мы не хочам падтрымліваць агрэсію супраць Украіны. І рускі накіроўваюць войскі у Беларусь. Тэарэтычна гэта магчыма, але шансаў на гэта, я бы сказаў, менш, чым больш. Вось такі сцэнар мы як бы прапаноўваем. Ну, наколькі Лукашенко на гэта гатовы, цяжка сказаць, хутчэй не, чым так, але ўсё ж такі гэта варыянт выхаду з гэтай крытычнай сітуацыі. Пане Павле, ви давно працюєте в дипломатії. Я впевнена, що ви багато разів зустрічалися з Лукашенком. Який він як людина? Він настільки панічно боїться втратити владу? Абсалютна, ён фанатычна любіць уладу, у гэтым жыцці ён любіць толькі адно. Ніколі Лукашенко, ні свайго малодшага сына, ён любіць уладу. І шпіца. І шпіца, да. Ну, гэта чалавек, які наркаман. Ён наркаман менавіта улады, да, то есть ён гэты укол атрымаў у 1994 годзе і уже з гэтай іглы не можа саскочыць. Гэта чалавек, з якім, ну, калі размаўляеш з ім у 4 вочы, в прынцыпе, ён гатовы слухаць. Ён гатовы абмяркоўваць. Я памятаю, у меня была вялікая дыскусія з ім наконт памяці Васіля Быкова. Гэта наш народны пісьменнік,
які яго вельмі моцна крытыкаваў, і я казаў пра важнасць ушанавання памяці Васіля Быкова. Гэта гадзінная размова. У выніку, у прынцыпе, мы адкрылі маленькі музей Васіля Быкова каля Мінска, так што ён пайшоў на саступкі. Ну, іншы час быў, можа, тады быў час нейкай лібералізацыі, ён быў гатовы ісці на гэтыя крокі. Але гэты чалавек, які панічна баіцца страціць уладу, бо ён разумее, як толькі ён не будзе мець улады, наступіць пакаранне з пункту гледжання міжнароднага права, крымінальнага права, нацыянальнага і з пункту гледжання грамадства. Ён, конечно, страціў свой шанец зайсці ў гісторыю, хаця, зноў жа такі, зайсці з гісторыю якім? Калі ён здзейсніў забойствы Захаренка, былога міністра ўнутраных спраў. Он упоен этой властью, он упоен желанием взять абсолютную власть. И притом я даже пришел к убеждению, что методы здесь и средства, они безразборные. Ганчара, былога віцэ-прэм'ера Беларусі, гэта ўжо забойство, ён ужо з'яўляецца злачынцам. Але ўсё ж таки у яго быў шанс перад 2020 годзе зайсці, можа, на пенсію, там, паехаць нават жыць у Эміраты ці ў Аман, і можа ніхто бы за ім не бегаў бы па свеце. Але на сённяшні дзень гэта злачынец, супраць якога тэарэтычна можа быць выдадзена 3 ордера на арэшт за акт агрэсіі супраць Украіны у рамках ствараемага спецтрыбунала адказнасці за агрэсію, за дэпартацыю украінскіх дзяцей-сірот, і наша каманда, моя каманда і па першай справе, і па другой робіць шмат дзеля таго, каб гэта адказнасць наступіла. Ну і трэцяе, што мы зрабілі разам з Міністэрствам юстыцыі Літвы, гэта распачата справа аб дэпартацыі, масавай дэпартацыі беларусаў з Беларусі. І гэтая справа зараз ужо разглядаецца прокурорам міжнароднага крымінальнага суда. Так што на сённяшні дзень яго чакае крымінальны суд. З аднаго боку, гэта праблема, да? З іншага боку, гэта месседж для менаклатуры. Вы хочаце разам з Лукашэнкам купіць квіткі у цягнік на Гагі? Ну, тады падтрымлівайце яго. Калі не хочаце, ну тады думайце, як мы будзем змяняць палітыку ўнутры Беларусі. Гэта кірунак раскола эліт. Пане Павле, ви згадали 2020 рік. На вашу думку, чому тоді не вдалися протести, чому не отримали результати вони? Чому білоруський народ, який хотів настільки вільних виборів і вільної держави, не зміг дотиснути? Чи як це правильно, коректно сказати? Ну, па-першае, сістэма даволі моцная, ўсё ж таки яна апіралася на сілавы апарат. Другое, Расія, якая прыйшла на дапамогу Лукашэнку ў гэты момант. Трэцяе, тое, што Лукашенко прэвентыўна пасадзіў у турмы шмат каго з лідараў пратэстаў і ў лідара апазіцыі. Наступная, апазіцыя не была гатова ў гэты момант моцна адрэагаваць. Я выступаў за больш жорсткі дзеянні, за тое, каб, напрыклад, узяць пад кантроль беларускае тэлебачанне. На жаль, мяне не пачулі тады сябры па прэзідыуму Коордынацыйнай рады, дзе была і Марыя Калеснікова, таксама іншыя. Я прапаноўваў больш вострыя дзеянні. З аднаго боку, так, я мог прапаноўваць, але ў мяне не было каманды. Я на той момант завяршыў сваю працу амбасадарам у Францыі і пазней ўжо быў прызначаны генеральным дырэктарам Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы, так што ў мяне не было ні палітычнай структуры, ні нейкай грамадскай арганізацыі, якая магла падтрымаць. Я памятаю сітуацыю, калі мы шлі ў бок палаца Лукашэнкі, палаца прэзідэнта, назовем яго так, і тады некаторыя лідары пратэстаў менавіта прымусілі людзей павярнуць улева, каб не браць пад блакаду палац Лукашэнкі. Я лічыў, што гэта была памылкова. Я тады спрачаўся, ну, не быў пачуты мой голас на той момант. Я скажу, і на сябе я магу взяць адказнасць, можа, трэба было дзейнічаць і крычаць больш рашуча, але я выступаў за больш востры дзень. Нам не хапіла менавіта гэтых вострых дзеянняў. Лічылася, што калі мы будзем выходзіць на мітынгі, на акцыі раз на тыдзень, у нядзелю, што гэта можа зрынуць гэты рэжым. Але рэжым быў даволі моцны, і ён контратакаваў, і контратакаваў таксама вельмі жорстка і брутальна. Пане Павле, розкажіть, будь ласка, про діяльність об'єднаного перехідного кабінету, який працює зараз, учасником якого ви є. Я коли навіть кажу цю фразу, я чомусь мимоволі згадую польську опозицію, яка в часи Другої світової базувалася у Великій Британії. Чи є щось подібне між цим і що відмінне? Чим ви займаєтеся і який порядок денний? Аб'яднаны пераходны кабінет быў створаны, дарэчы, я прапаноўваў Ціхановскай стварыць яго яшчэ ў верасні 2020 года, калі трэба было прынесці прысягу на вернасць народу Беларусі, спадарні Ціхановскай.
і адначасова стварыць урад у выгнанні. Ну, на жаль, на той момант мяне не пачуў офіс Ціханаўскай, фактычна заблакаваў гэту ідзею. Я лічу, што гэта была стратэгічная памылка, але я саюзнік Ціханаўскай, гэта прашу не разглядаць як крытыку ў адносінах да Святланы, я яе падтрымліваю, я лічу, што яна да сённяшняга дня з'яўляецца лідарам, сапраўды абраным лідарам, і Лукашенко, дарэчы, гэта прызнаў. У снежні мінулага года на адной з публічных нарад ён, выступаючы, сказаў: «Я больш ніколі не дазволю апазіцыі перамагчы у выбарах». То есть ён прызнаўся, што Ціханаўская тады перамагла. Таму яна сапраўдны лідар, абраная беларускім народам. Ну, рашэнне было прынята трошкі са спазненнем, толькі летам 2022 года, калі пачалася ўжо паўнамаштабная агрэсія Расіі супраць Украіны, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, таксама са спазненнем. Я разлічваў, што гэта адбудзецца менавіта ў лютым, і такая была дамоўленасць у нас, што мы абвесцім стварэнне ўрада у эміграцыі ў лютым. І тады, дарэчы, быў цікавы, я, можа, першы раз гэта расказваў, у меня была тэлефонная размова з Міністэрствам замежных спраў Польшы, і мне было сказано: калі вы абвесціце вось у першы дзень паўнамаштабнага ўварвання з тэрыторыі Беларусі расійскай арміі ў Украіну, абвесціце аб стварэнні ўрада, то прэм'ер-міністр Польшы, на той момант Маравецкі, заявіць на саміце лідараў Еўрапейскага Саюза аб прызнанні ўрада ў эміграцыі. Мы, на жаль, гэта не абвесцілі, але ўсё ж такі зрабілі летам 2022 года. Кабінет гэта фактычна міністры, прадстаўнікі, на жаль, якія не маюць бюджэта, конечно, і, можа, такіх сапраўдных уласных паўнамоцтваў, але адказваюць за сацыяльную палітыку, за палітзняволеных, за пытанні адраджэння, культуры, адукацыі, за знешнюю палітыку, за адносіны з Еўрапейскім Саюзам. Я адказваю, як намеснік Святланы Ціханаўскай, за транзіт улады, за пытанні нацыянальнай абароны і бяспекі, за пытанні унутраных, як міністр унутраных справаў. То есть гэта розны эканоміка і фінансы. Гэта прадстаўнікі, якія менавіта па сектарам адказваюць за ўзаемадзеянне з рознымі краінамі і з беларускім грамадствам, як унутры, так і за мяжой, менавіта па гэтых пытаннях. Гэта выканаўчы орган дэмакратычных сіл у Беларусі. Кожны член кабінета праходзіць справаздачу перад каардынацыйнай радай. Каардынацыйная рада — гэта абіраемая беларусамі прадстаўнічы орган, прызнаны парламенцкай асамблеяй Савета Еўропы, Кангрэсам мясцовых і рэгіянальных органаў улады Савета Еўропы, Еўрапейскім парламентам, Еўранэстам. Мы маем дэлегацыю нават у парламенцкай асамблеі АБСЕ. То есть, і вось кожны член кабінета праходзіць працэдуру пацверджання мандата праз каардынацыйную раду. Так што мы маем фактычна такую протадзяржаву. Ёсць прэзідэнт Святлана Ціханаўская, яна адначасова і лідар, кіраўнік кабінета, ёсць кабінет як урад, і ёсць каардынацыйная рада як парламент. Ёсць шмат арганізацый, якія гэта ўсё падтрымліваюць, але ёсць і апазіцыя, якая з гэтым не згодна і крытыкуе гэта. Ну, гэта дэмакратыя. З якою країною Заходу у вас найбільш тісні такі відносини? Хто вас найбільше підтримує? Ну, я думаю, што перадусім Польша і Літва. Зразумела, тут найбольшая колькасць беларусаў. Яны прынялі першы гэты удар, калі беларусы былі дэпартаваны, калі яны уцікалі з краіны ў сувязі з масавымі рэпрэсіямі, пераследам, і тут мы маем магчымасць легалізавацца на тэрыторыі Польшы і Літвы, атрымаць працу, падтрымку, і гэта важна. Конечно, нашымі саюзнікамі з'яўляецца ўвогуле Еўрапейскі Саюз, Брюссель. Мы маем такі унікальны інструмент, фактычна міжурадавы, кансультатыўная група, дэмакратычная Беларусь і Еўрапейская камісія, Еўрапейская служба знешніх дзеянняў, і 2 разы на год мы сустракаемся ў Брюсселі, 15 прадстаўнікоў апазіцыі, кабінета, офіса Ціханаўскай, каардынацыйнай рады і 15 прадстаўнікоў Еўрапейскай камісіі, дзе мы абмяркоўваем усе праблемы, якія існуюць для Беларусі, стратэгію Еўрапейскага Саюзу ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Так што маем такі стратэгічны дыалог з Великабрытаніяй, раней мелі з Злучанымі Штатамі Амерыкі, але пасля абрання прэзідэнта США Трампа гэты стратэгічны дыалог з США прыпынены. Так што гэта такая сістэмная і інстытуцыянальнае супрацоўніцтва, якое беспрэцэдэнтна. Такога не было ў дэмакратычным руху Беларусі ніколі. Пане Павле, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, за те, що ми з вами поспілкувалися. Я вірю в успіх всіх ваших починань, вашої діяльності. І можу сказати тільки одне: живе Білорусь! Слава Україні! Живе вічно! Героям слава! Друзі, закликаю вас залишатися на YouTube-каналі «Насправді», аби знати насправді, що відбувається в Україні і світі.